Калі не Лукашенко, то хто? Можа быць, нават і Севярынец, калі ўдасца перамагчы. То не будем выгляд рабіць, што я там вас інтэрв'юірую. Тое, што адбываецца зараз, гэта спектакль. Так давайте адразу байкот. Паша, ты посціш у Фейсбуку, хто выйдзе. Вось яны выйшлі. І што? Усіх не перасаджаюць. Беларус. Выбірайце. Я яшчэ раз звярнуся да сваёй дылемы. Бо вы ведаеце маю пазіцыю, я ведаю вашу пазіцыю. Спадзяюся, што зацікаўленыя гледачы таксама іх ведаюць. То не будем выгляд рабіць, што я там вас інтэрв'юірую. Давайте пазначым нашыя пазіцыі і взаемна пакрытыкуем адзін аднаго, калі не супраць. Альбо заклікаем адзін аднаго да адзінства. Мой варыянт. Это ўжо не размова ў тэлебачанні, а палітычная дамова. Палітычная здзелка, так скажем. Можа быць. Можа быць, да. Дык вось, каб не карыстацца, скажем, перавагамі вядоўцы, можа быць, я адразу адкрыю карты і выкладу свой погляд на гэтыя падзеі гэтага года, а вы ўжо або паставіцеся да гэтага крытычна, або выкладзеце сваю пазіцыю на гэтай падставе. Я лічу усе выбары ў Беларусі ашуканствам, махлярствам і злачынствам. Адпаведна, тых, хто іх удзельнічае, у самых розных статусах і розных пазіцыях, яны дапамагаюць гэтаму злачынству. Таму я прыхільнік байкоту. Сарваць трэба гэтыя выбары, не дапусціць. І тады, калі выбары не адбудуцца, улада патрапляе ў палітычны крызіс. З гэтага палітычнага крызісу я прапаную выхад, устаноўчы сход і пераўсталяванне дзяржавы. У гэтым сэнсе тыя, хто сёння ідзе на гэтыя выбары з апазіцыі, нават пры тым, што нашы каштоўнасці могуць быць аднолькавыя, яны з'яўляюцца фактычна маімі палітычнымі апанентамі. Па-першае, згаджуся з вамі, што выбараў ніякіх у Беларусі няма. Тое, што адбываецца зараз, гэта спектакль. І мы ідзем не на выбары. Я іду не на выбары. Я іду ламаць сцэнар гэтых фальсіфікацыяў. Мой выбар гэта не безагаворачны байкот, проста вось так. Байкот, нічога не рабі, нічога не будзе. Мой выбар гэта не безагаворачны ўдзел. Удзельнічай, што б не прапанавала Ярмошына з Лукашэнкам, атрымаеш 1%, радок у біяграфіі, ўсё на гэтым. Зусім не. Абодва гэтыя шляхі, мне здаецца, яны не вядуць да перамогі. Да перамогі вядзе той шлях, калі мы збіраем падчас народнага галасавання сілу, вызначаем адзінага лідара дэмакратычных сіл, патрабуем вольных выбараў, і калі абвяшчаецца кампанія, мы гаворым: дало ў Ярмошыну, Лукашенко не павінен удзельнічаць у гэтым працэсе, і пасля гэтага мы робім масавыя акцыі пратэсту. Калі рэжым робіць в адказ на акцыі пратэсту рэпрэсіі, тады байкот, безагаворачны байкот да канца, і фактычна мы з вамі удзельнічаем тады ў адным працэсе, мы дамагаемся аднаго і таго ж. Рэжыму важна сутыкнуць паміж сабой прыхільнікаў байкоту і прыхільнікаў удзелу, нават такога актыўнага зламаннем сцэнару, для таго, каб мы займаліся адзін адным. А яны ў гэты час будуць рабіць злачынства, прадугледжанае 192 артыкулам Крымінальнага кодекса Рэспублікі Беларусь, да 5 гадоў турмы, фальсіфікацыя выбараў. Дапусціць фальсіфікацыі нельга. Ніколі ў Беларусі яшчэ не наладжвалася народнага галасавання, выбара дэмакратычнага кандыдата, выбара дэмакратычнага лідара сярод народу. Ніколі яшчэ мы не спрабавалі зламаць машыну фальсіфікацыю адразу з абвяшчэннем кампаніі. Ніколі яшчэ не было масавых акцыяў пратэсту, калі фарміруюцца, напрыклад, выбарчыя камісіі. І ніколі не было патрабаванняў дало ў Ярмошыну і не ўдзел Лукашэнкі ў масавым маштабе. Усё гэта мы прапануем зараз. Глядзіце, Павел, я разумею такую узважаную пазіцыю, калі ні вы, ні я не ведаем, як будуць разгортвацца падзеі, таму трэба карыстацца і той, і другой магчымасцю. Добра, гэта я разумею. Але такім галоўным чыннікам вашага падыходу з'яўляюцца вулічныя акцыі, пратэсты і так далей. Пратэсты справа не новая. І мы можам паглядзець на колькасць удзельнікаў пратэстаў у снежні і раней. Чаму вы думаеце, што да траўня людзі саспеюць да пратэстаў? Гэта раз.
Адкуль у вас такая упэўненасць? І другое, а лідары, за якімі падцягнецца народ, яны абіраюцца ці прызначаюцца, ці яны нейкім чынам па-іншаму з'яўляюцца? Чаму вы лічыце, што вось гэтая ініцыятыва, праймеріс, вылучэнне у выніку дасць нацыянальнага лідара? Па-першае, трэба сказаць, што сіла дэмакратыі ў вольных выбарах. 25 гадоў у Беларусі не было вольных выбараў. Зараз мы прапануем зрабіць такія выбары, лідары дэмакратычных сіл, у якіх можа паўдзельнічаць любы грамадзянин Рэспублікі Беларусь. Вы можете прыйсці на сустрэчу 80 гарадоў па Беларусі, вы можете паўдзельнічаць у рэгіёнах, вы можете далучыцца да партыі, паўдзельнічаць у кангрэсе. Это я разумею, но вы ж бачыце, што было на мінулых парламенцкіх выбарах. Вы бачыце стаўленне людзей. Людзі пасіўна да гэтага ставяцца. Яны не прымаюць гэтага махлярства выбарчага, але ж і не бачаць альтэрнатывы на сённяшні дзень. Таму яны не хочуць удзельнічаць у выбарах. А вы звяртаецеся да тых апантаных ці палітызаваных вельмі людзей, якія будуць у любым выпадку удзельнічаць. Гэта велізарная меншасць. Нават непалітызаваныя людзі задаюць сабе пытанне, калі не Лукашенко, то хто? Глыбока кажучы, это фактычна адзін. Можа быць, нават і Севярынец, калі удасца перамагчы. Разумееце, супернікам Лукашэнкі будзе не самы лепшы Мацкевіч, там Севярынец альбо Статкевіч, а той, хто змагаецца. Не той, хто гаворыць там проста байкот, мы не прымаем, мы ігнорым. У рэальнасці за гэтым няма палітычнага дзеяння. Палітычнае дзеянне нараджаецца тады, калі мы звяртаемся да людзей. Людзі, давайте мяняць. Для таго, каб у вас былі пенсіі па 1000 рублёў і заробкі па 2000, нам патрэбныя вольныя выбары. Нам трэба вярнуць сабе выбары. Нам трэба зламаць сістэму фальсіфікацыю. Таму выходзьце абараняць. Вам даюць яшчэ 5 гадоў. Всему беларускаму народу, 9 мільёнам беларусам даюць тэрмін. Яшчэ 5 гадоў з Лукашэнкам. Калі вы гатовы пратэставаць супраць гэтага, выходзьце. У снежні таксама мне казалі: Паша, ты посціш у Фейсбуку, хто выйдзе. Не так мала выйшла, не так многа выйшла, але людзі выйшлі. І гэта стала сусветным фактам палітыкі. Выйшлі вельмі мала. І вынік гэтага выхаду, да? Вось, глядзіце, а што вы будете рабіць, калі людзі сапраўды выйдуць? Вось раптам я уяўляю сабе, што можа быць такі масавы пратэст. Вось яны выйшлі, і што? Патрабаванне ніякіх ярмошыных, усіх фальсіфікатараў пайменна нават мы згадваем. Это людзі, якія павінны адказаць па крымінальным кодексе за свае злачынствы. Ахвяруе Лукашенко ярмошынай. Дарэчы, была петыцыя за змену Ярмошынай, і вы ведаеце, там 8 тысяч подпісаў, толькі 8. Бо гэта рабіў Лебедзька, і ўсе астатнія палітычныя партыі не далучыліся. Так і зараз. Вы выбіраеце адзінага, а іншыя пойдуць сваім шляхам. Дмітріў, там, Караткевіч, там яшчэ хтосьці. І нават тыя, хто сёння удзельнічае з вамі ў праймеріс, скажуць: ай, хай сабе Севярынец перамагае, а я пайду асобна. І тады, і як заўсёды будзе. Дамоўлена, што сярод тых партыяў, якія ўдзельнічаюць у праймеріс, толькі адзін, той, хто перамог, будзе ўдзельнічаць. Астатнія падпісваюцца, што яны здымаюць. Я думаю, што Губарэвіч уже крытыкуе гэты ваш падыход і кажа, што ён не згодны. Гэта яго права, і калі за яго прагаласуюць, значыць, вось так беларускі народ вырашыў. Я павінен сысці тады проста. Не, я не магу падтрымаць безумоўны ўдзел да канца, я проста не магу яго падтрымліваць. Это будзе супраць маіх перакананняў. Але ў любым разе я не буду вылучацца тады. Вот глядзіце, Павел, якая рэч адбываецца. Сёння на працягу 3 месяцаў вы будете пракачваць у інфармацыйнай прасторы предвыбарчыя дзеянні. Вылучэнне адзінага, там это ўсё на выбары працуе. Галоўнае, што сёння адбываецца, гэта не вулічная барыкадная барацьба, гэта інфармацыйная вайна. Інфармацыйная вайна, і вось гэтыя 3 месяцы вы губляеце фактычна, прапануючы выбары. Не, насамрэч мы прапануем ламаць сцэнар фальсіфікацыю, таму што план А адзіны, план Б байкот. Калі пачынаюцца рэпрэсіі, не рэгістрацыя адзіна. Адразу байкот. Навошта? 3 месяцы мы тады разам вядзем інфармацыйную кампанію. 3 месяцы. Навошта губляць 3 месяцы? Паглядзіце, свежы вецер вёў некалькі месяцаў інфармацыйную кампанію ў падтрымку незалежнасці. Я казаў з верасня, пачынаючы пра масавыя акцыі. В нейкі момант 7 снежня гэта сышлося разам.
Свежы ветер пайшоў насустрач, зрабіў ланцуг блізка перад акцыяй, і ўсё пачалося, ўсё спрацавала. Ну, Вось глядзіце, гэтае- што адбылося ў гэтым выглядзе. Да? Мы раскочвалі інфармацыйную прастору. Вы ею скарысталіся. Мы напярэдадні 8 снежня разумелі, што людзей будзе мала на гэтых акцыях. Да? І мы скарысталіся тым, што ведалі, ёсць Северынец, ёсць Сіўчык, ёсць Таткевіч, ёсць шмат палітыкаў, якія бачаць толькі адзін спосаб, да, выводзіць людзей на вуліцу. Яны заклічуць. Мы не заклікалі людзей на вуліцу. Калі вы заклікалі на мітынг, мы просто далучыліся, падтрымалі вас. Да? Розныя стратэгіі мы з розных бакоў рабілі, але можна рабіць так, што ўзмацняць дзеянні адзін аднаго. Вось гэта і Я не ёсць ведаю, ідэя адзінства. колькі людзей прыйшло па закліку свежага ветру, колькі там на ваш адгукнуліся, да? Але мы маем мала. І з гэтага боку, і з таго боку мы маем мала. А вось у інфармацыйнай прасторе, у інфармацыйнай вайне мы свежым ветрам захапілі ініцыятыву. І Лукашенко выказаўся пра свежы ветер і незалежнасць, і яго прэс-секретарь, і Макей, і бізнесоўцы, не толькі вузкае палітызаванае кола. Мы ахапілі, пранізалі ўсе слаі грамадства. І мы гэта свядома робім. Чаму вы засяроджваецеся толькі на палітызаванай, невялічкай купкі людзей? Палітыкі мусяць працаваць з палітычна заангажаванымі людзьмі і павінны палітызаваць іншых для того, каб якраз... вырашае дэмакратычным чынам і нават руйнуе дыктатуры большасць. Руйнуе дыктатуры народ. Можа быць, нават это меншасць, але яна выходзіць. Яна выходзіць, напрыклад, на вуліцы, альбо яна цісне праз розныя механізмы. Вынік выхаду механізмы. толькі тады, калі падтрымаюць шматлікія колы тых, хто не прыйдзе. Вось глядзіце, як мы тут размаўлялі з Діанай Серадзюк. Яна атрымала штрафы за нібыта ўдзел, хоць яна там толькі прайшлася па гэтым, да? І штрафы, і 83 чалавекі пералічылі грошы, каб яна магла заплаціць штраф. Вынік вось тых акцыяў снежаньскіх, да? Это суткі блогерам, актывістам, вам, дарэчы, і шмат штрафаў. Вось і ўсё. І чаму вы думаеце, што калі вы раптам заклічыце зноў, будзе нейкі іншы выклік? Паўтараю яшчэ раз. Беларускі народ атрымлівае 5 гадоў Лукашэнкі. Калі нічога не рабіць, і нават проста ігнорыць, это тое самае будзе. В рэальнасці, спадар Владзімір, тут нам трэба яднаць высілкі. І адзіны, напрыклад, у маім разуменні, это не адзін самы разумны, які залез у гару, значыцца, і ззяе адтуль усім. Это чалавек, які працуе на адзінства. Таму я сустракаўся са Статкевічам. Я дакажу, я сустракаўся са Статкевічам, я размаўляў з людзьмі з партыі Пазняка, з блогерамі, з вамі. То есть мы спрабуем з'яднаць высілкі ўсіх, а кожны спецыяліст у сваёй галіне. Вы ў грамадскім сектары, мы ў палітычным, блогеры ў сваім і ў маладзёвым першую чаргу. У партыі Пазняка ёсць людзі, якія яго слухаюць. У Статкевіча ёсць вулічнікі. Усіх разам, еўрапейскую Беларусь і хартыю, з'яднаць іх усіх разам у адзін сцэнар, по-мойму, это будзе сцэнар пераможны. Таму што калі мы не крытыкуем адзін аднаго, калі мы не сутыкаемся ілбамі, а калі мы разам працуем супраць сістэмы фальсіфікацыі, супраць Лукашэнкі, тады будзе перамога. Людзі гэта адчуюць. Яднанне — это заўсёды тое, што найбольш палохае гэты рэжым. Таму я думаю, што мы з вами можам нават рабіць розную справу ў розных сегментах грамадства, але яна будзе сыходзіцца на адным. Ламанне сістэмы фальсіфікацыі. Давайте паспрабуем паразважаць пра гэта і, можа быць, выйсці на пэўную еднасць. Глядзіце, вы сёння робіце гэтыя праймеріз. Я лічу іх безглуздымі і ніяк не прыстасаванымі да нашай актуальнай беларускай сітуацыі. Як я магу быць з вамі разам? Глядзіце, калі мы аб'язджаем 80 гарадоў Беларусі і размаўляем, дай Бог, так, калі не дадуць аб'ехаць, калі будуць рэпрэсіі на гэтым этапе, байкот пачнецца значна раней, у сакавіку месяца. І тады мы разам з вамі, як кажуць, з адных акопаў будзем арганізоўваць вось гэты байкот і зрыў фальсіфікацыяў. Я лічу, што зрываць трэба фальсіфікацыі, а дамагацца свабодных і справядлівых выбараў. І казаць беларускаму народу, што без вольных выбараў нічога не будзе. Мы ездзім і тлумачым это людзям. Я асабіста буду заклікаць на акцыі пратэсту. І ў тым выпадку, калі будуць фальсіфікацыі, нерэгістрацыя, тое, што мы бачылі з Ермошынай, рэпрэсій, ніякіх удзелаў не будзе. Будзе байкот, і як толькі гэта пачнецца, масавая кампанія пераследу, это адразу уключыцца масавая кампанія пераследу, асабліва, калі яны не вельмі масавыя. Гэта ахвяраванне, гэта ахвяры.
На гэта могуць пайсці героі, самаадданыя людзі і так далей. Большасць простых людзей, простых у такім шырокім сэнсе, ад акадэмікаў і выбітных пісьменнікаў, напрыклад, да самых простых сялянаў, там рабочых і так далей, да? Яны не гатовыя ахвяраваць. Яны не хочуць сядзець нават суткі, не кажучы ўжо пра тое, каб выплочваць велізарныя штрафы, і ніякія фонды, і ніякія краўдфандынгі не збяруць дастаткова грошай, калі гэтымі штрафамі абкладуць дзесяткі тысяч людзей. Зараз сотню, две яшчэ Усіх можна. не перасаджаюць, усіх не абкладуць. І ў тым выпадку, калі Герояў пачнуць абкладваць можна дзесяткі усіх тысячаў, людзі перасаджаць. выйдуць. Дастаткова 3% беларускага насельніцтва, каб выйсці і скончыць з гэтым рэжымам. 3%. Стрымы глядзяць 15%, 20%. Палітычна актыўнымі падчас кампаніі 2020 года будзе да треці людзей па нашых разліках. То есть гэта велізарны патэнцыял, які трэба выкарыстаць. Да треці людзей будуць цікавіцца, глядзець, могуць пайсці, могуць падтрымаць, могуць лайкнуць альбо паўдзельнічаць у тым же народным галасаванні. Это адзін са спосабаў, разумееце? Ваш спосаб, які вы выкарыстоўваеце, он таксама цудоўны. Я ж кажу, мы спрацаваліся ў снежні, і, магчыма, мы здолеем это зрабіць у сакавіку, чэрвені ці траўні. На мой погляд, трэба яднацца. І вось гэта самае галоўнае. У кампаніі адзінага гэта пытанне нумар адзін. Не з'яднаць проста нават партыі, а з'яднаць усіх, хто хоча пераменаў і вольных выбараў гэтай краіны. Ну, тут я з вами цалкам згодны. Яднацца трэба. Іншая справа, на якой падставе і з кім. І я разумею, што я імкнуся звяртацца да 80% беларусаў, якім абрыдлі гэтыя выбары, абрыдла гэтая дыктатура, але якія не гатовыя ахвяраваць жыццём, грашыма, там сядзець і так далей, і так далей. Яны гатовыя падтрымаць дэмакратычныя перамены, але сваімі простымі дзеяннямі, простымі, без ахвяраў. Ну, я думаю, трэба сканчаць нашу размову у гэтым фармаце. Я думаю, яны працягнуцца далей, а выбар, урэшце рэшт, робяць тыя, хто нас глядзіць і слухае. Грамадзяне Беларусі. Беларусы. Выбірайце. Сёння маім госцем быў фаварыт кампаніі «Праймерис» па вылучэнню адзінага кандыдата Павел Северинец і я, Владимир Мацкевич. Да наступных сустрэчаў.